Што чакае беларускіх пенсіянераў? Дзе схаваўся Лукашенко і чаму новы сюжэт яго прапагандыстаў пакідае яшчэ больш пытанняў да гучнай гісторыі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Пастка для беларускіх пенсіянераў. У 2025 годзе з'явіцца чарговае пенсійнае новаўвядзенне. Улады зноў павысяць абавязковы працоўны стаж. Цяпер ён складае 19 гадоў і 6 месяцаў, а стане ўжо 20 гадоў. І гэты стаж патрэбны, каб атрымліваць нармальную пенсію. Тым, каму не хапае адпрацаваных гадоў, плацяць толькі сацыяльную, якая ў разы меншая, усяго 209 рублёў. Прычым праз гэтае павышэнне неабходнага стажу многія беларусы трапляюць у так званую пенсійную пастку. То бок, адпрацаваных гадоў пачынае не хапаць. Асабліва гэтая праблема тычыцца жанчын, бо час, праведзены ў дэкрэце, улады ў працоўны стаж не ўлічваюць. Але ж чыноўнікі ўжо абвясцілі, што з 1 жніўня сацыяльная пенсія павялічыцца. Праўда, сума павелічэння выклікае сум. Гэта ўсяго толькі 7 рублёў. То бок было 209 рублёў, а цяпер будуць плаціць ажно 216. Беларуская прапаганда зняла свой сюжэт пра асуджанага на расстрэл немца Рыка Крыгера. Праўда, пасля яго прагляду пытанняў да гэтай гісторыі ўзнікае яшчэ больш. Па іх версіі, Крыгер вельмі хацеў паехаць ваяваць ва ўкраіну і ў выніку звязаўся з палком Каліноўскага. Там яму прапанавалі прайти праверачнае заданне ў выглядзе фатаграфавання аб'ектаў пад Мінскам. Прычым куратар настойліва параіў Крыгеру купіць ваенную куртку, каб не выдзяляцца сярод мясцовых, бо, маўляў, у Беларусі шмат хто так ходзіць. Калі ж немец даслаў фотаздымкі, то атрымаў новую задачу – забраць са схованкі заплечнік і пакінуць яго на чыгунцы каля станцыі Азярышша. Далей ужо вядомыя факты. Уначы адбыўся выбух, ранкам Крыгер паехаў у аэрапорт, дзе і быў затрыманы. І вось вымалёўваецца вельмі дзіўная карціна. Агулам ад фільма складаецца ўражанне, што Крыгера разыгралі альбо беларускія, альбо расійскія спецслужбы, бо доказаў сувязі немца з палком Каліноўскага няма аніякіх. Ды і дагэтуль ніколі не было чуваць пра нейкія праверачныя заданні пры ўступленні ў добраахвотніцкія батальёны. Гісторыя Крыгера – гэта першы такі вядомы выпадак за ўсю гісторыю назіранняў. Акрамя таго, здзіўляе парада куратара заўжды цягаць з сабой смартфон, ды і агулам слабая падрыхтоўка Крыгера ў сферы бяспекі, а таксама парада, каб ён апрануў камуфляжную куртку, бо так нібыта ходзіць шмат беларусаў. Ну і дзіўнае месца выбуху і яго вынікі. Ніякай шкоды для перамяшчэння цягнікоў у выніку гэтая дыверсія не нарабіла. То бок атрымліваецца, што Крыгеру далі расстрэл за фота 2 вакзалаў і пашкоджанне рэек. Але такіх жорсткіх прысудаў часцей за ўсё не выносяць нават забойцам. Таксама ў сюжэце не тлумачыцца, чаму немец нават не падаў апеляцыі на прысуд, якая адтэрміноўвае яго на даволі працяглы час. Адметна і тое, што Крыгера затрымалі ў самы патрэбны момант – у аэрапорце. Хоць ён здолеў без праблем пакласці заплечнік на станцыі і пасля даехаць да гатэля на таксоўцы. Чаму яго не арыштавалі раніцай? Увогуле складаецца ўражанне, што гэты сюжэт разлічаны ў першую чаргу на еўрапейскіх дыпламатаў, з якімі лукашэнкаўцы гандлююцца за жыццё асуджанага немца. Бо лейтматыў роліка ў тым, што Германіі як мага хутчэй трэба ратаваць Крыгера і згаджацца на ўсе ўмовы, а то яго расстраляюць і пасля будзе ўжо позна. У канцы сюжэта Рыка Крыгер сцвярджае, што ўрад Германіі нічога не зрабіў для яго абароны, а таксама плача і просіць прабачэння і памілавання асабіста у Александра Лукашэнкі. Працягваецца загадкавая паездка Лукашэнкі да Пуціна. Ці то гэта адпачынак, ці то сверхсакрэтныя перамовы сказаць пакуль цяжка, але ж абодва па-ранейшаму застаюцца на Валааме, дзе працягваюць шпацыраваць па востраву, глядзець на іконы і пра нешта гаварыць у фармаце без гальштукаў. Дарэчы, як варыянт, магчыма, Лукашенко у тым ліку падняў пытанне выкарыстання свайго закладніка, таго самага немца Рыка Крыгера. Як беларусаў вярбуюць на вайну? Журналісты партала «Зеркало» заўважылі дзіўную аб'яву. У ёй расійскае садова-паркавае прадпрыемства шукае рабочых, але на ўлётцы адразу звяртаюць на сябе ўвагу анамальна вялікія зарплаты і чамусьці ўзброеныя мужчыны. Аказалася, што такім чынам усім ахвотным прапануюць паехаць ваяваць. Журналісты пазванілі па нумары і там ім адкрыта паведамілі: калі праходзіце па здароўю, то падпісвайце кантракт з расійскім Мінабароны. Затым кароткае навучанне і едзеце на фронт да канца вайны. Таксама абяцаюць дапамагчы атрымаць расійскае грамадзянства па спрошчанай працэдуры, каб пасля ў Беларусі не пасадзілі за наёмніцтва.
У беларускіх уладаў з'явілася новая ідэя. Палітвязням, у якіх хутка скончваецца тэрмін знаходжання ў калоніі, прапануюць пісаць прашэнне аб памілаванні на імя Лукашэнкі. Пра гэта паведамляе радыё «Свабода». Зняволеных па палітычных артыкулах, якім засталося адсядзець пару месяцаў, а то нават і пару тыдняў, выклікаюць да адміністрацыі калоніі і там адкрытым тэкстам кажуць: калі цяпер падаць прашэнне аб памілаванні на імя Лукашэнкі, то ён яго абавязкова падпіша. Але суразмоўцы журналістаў падкрэсліваюць, што такая прапанова паступае толькі тым, у каго і так скончваецца тэрмін пакарання. І логіка ўладаў тут зразумелая, бо з аднаго боку людзі ўжо амаль да канца адбылі тэрміны і, адпаведна, за сваю прагу да свабоды ўжо былі дастаткова пакараныя. А з другога, пасля гэта будзе выдавацца прапагандай за міласэрнасць Лукашэнкі і, магчыма, нават будзе выкарыстоўвацца ў перамовах з Захадам. Тыпу, глядзіце, якія палітвязні, вось жа ідуць памілаванні. Для палітычных зняволеных гэта выбар таксама няпросты, бо многія не хочуць пісаць такія прашэнні прынцыпова, а тым больш у сітуацыі, калі хутка і так на волю. Але ж усе бачаць, як лёгка ўлады заводзяць на палітычных новыя справы за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі, дакідваючы такім чынам пагоду ці нават 2 за кратамі. 20 гадоў турмы для высокага начальніка. У сталіцы пачалі судзіць Дзяніса Ермака, ужо былога дырэктара мінскага камбіната сілікатных вырабаў. Яго вінавацяць у крадзежы, злоўжыванні паўнамоцтвамі і хабары. Дэталі справы пакуль невядомыя, але яшчэ год таму Ермак узначальваў БРСМ на прадпрыемстве, раздаваў інтэрв'ю лукашэнкаўскім журналістам і нахвальваў свой камбінат. Пасля ж ціхенька знік, і пра яго затрыманне, а пасля і звальнення нідзе нічога не паведамлялася. Цяпер маладому дырэктару пагражае аж да 20 гадоў калоніі. Страшная трагедыя адбылася пад Мінскам. У Мар'інай Горцы маладая мама вырашыла прыняць ванну разам з 2гадовай дачкой. Водныя працэдуры прыпыніў званок мужа на мабільны тэлефон, які зараджаўся непадалёк. Як пасля згадаў мужчына, жонка падняла слухаўку, але пасля размова рэзка абарвалася. Мужчына прыбег дадому і ўбачыў, што ў вадзе ляжаў мабільны тэлефон з падключанай зарадкай. Аказалася, што жанчыну насмерць ударыла токам. Дачка, якая была ў ванне разам з ёю, таксама атрымала электратраўму, але цудам засталася жывой. У Гродні людзі выстройваюцца ў гіганцкія чэргі. Сілавікі праз гэта злуюцца, пагражаюць, але нічога не могуць з гэтым зрабіць. У апошнія некалькі дзён каля рэгістрацыйнага падраздзялення абласнога ДАІ кіроўцы збіраюцца ў вялікія чэргі. Людзі імкнуцца хутчэй перааформіць аўтамабілі, бо Польшча перастала пускаць машыны на беларускіх нумарах без уладальнікаў у салоне. Такая масавасць вельмі трыгерыць сілавікоў, і цяпер ажно міністр унутраных спраў Іван Кубраку ўзяў сітуацыю пад асабісты кантроль. На дапамогу гродзенскім супрацоўнікам ДАІ накіравалі работнікаў з Мінска, а таксама павялічылі працягласць працы рэгістрацыйнага падраздзялення. Акрамя таго, міліцыя пагражае. Маўляў, міністр Кубракоў даручыў Губазіку, цытата, устанавіць асоб, якія штучна нагнятаюць абстаноўку і ажыццяўляюць інфармацыйныя ўкіды, якія не адпавядаюць рэчаіснасці. Канец цытаты. Тут нагадаем, што Латвія і Эстонія забаранілі ўезд на сваю тэрыторыю аўто з беларускімі нумарамі. Аналагічную забарону ўвяла і Літва, аднак да 16 жніўня машынам з уладальнікам усё яшчэ можна будзе ўязджаць у краіну. Польшча ад поўнай забароны пакуль адмовілася, але ўвяла абмежавальную меру. Праз мяжу прапускаюць толькі беларускія аўто з уладальнікам у салоне. Дзве бухгалтаркі гадамі абкрадвалі сілавікоў. Незвычайную справу заўважыў партал «Зеркала». Сітуацыя адбывалася ў драгічанскім аддзяленні дэпартамента аховы. Спачатку ў адной жанчын узніклі жыццёвыя праблемы. У яе захварэлі бацькі, а муж зарабляў няшмат. Тады бухгалтарка вырашыла скарыстацца службовым становішчам і стала налічваць сабе на картку больш грошай, чым зарабляла. Пазней да схемы яна падключыла і сваю калегу. Гэта працягвалася больш чым 10 гадоў. За гэты час праходзілі праверкі, але ж ніхто нічога не заўважаў. Акрамя таго, пазней жанчыны пачалі прысвойваць частку тавараў, якімі з дэпартаментам аховы разлічваліся калгасы і райпо. Агулам бухгалтаркі набралі грошай і рэчаў на 143 тысячы рублёў. Напэўна, гэта працягвалася б і далей, але калі ў адной з бухгалтарак памёр муж, яна сама прызналася начальству пра свае дзеянні, але ж запэўніла, што рабілася гэта толькі ў апошні час. Начальства, вядома, розгаласу не захацела, і абедзвюх жанчын ціхенька звольнілі. Але новыя бухгалтары пачалі разбірацца ў лічбах і знайшлі кучу праблем. На жанчын завялі крыміналку і ім пагражала аж да 12 гадоў, але суд раптам пашкадаваў злачынцаў. Ім далі вялікія штрафы, але саджаць не сталі. Абедзве жанчыны атрымалі па 5 гадоў з адтэрміноўкай, то бок іх пакінулі на волі, і калі 3 гады яны не будуць парушаць закон, то ў калонію не паедуць.
Бяда адбылася ў Лёзнінскім раёне. 95гадовая пенсіянерка патанула ў дваровым басейне, глыбіня якога была менш за метр. Гэты басейн стаяў проста ў двары дома, дзе жанчына жыла разам з сынам і нявесткай, але што здарылася і чаму адбылася бяда, пакуль невядома. Трагічная выпадковасць здарылася пад Мядзелам. Там кіроўца МАЗа пасля разгрузкі не апусціў кузаў і падчас руху зачапіў дрот лініі электраперадач. Кіроўца гэтага не заўважыў, і калі ён выбраўся з кабіны, то атрымаў моцны удар токам, ад якога загінуў на месцы. Беларускія ўлады працягваюць прадаваць маёмасць вядомых палітвязняў. Цяпер на аўкцыён выставілі машыну і матацыкл Эдуарда Бабарыкі. Аўто люксавы Mercedes GLC 300. Яго стартавы кошт 118 000 рублёў. Матацыкл Chopper Suzuki. Яго цена пачынаецца ад 5100 рублёў. Тут нагадаем, што Эдуарда ў ліпені 23 года адсудзілі да 8 гадоў зняволення. Пры гэтым у тэрмін не залічылі час утрымання ў СІЗА КДБ па першапачатковаму абвінавачванню, а гэта 1,5 года. Тэрмін палітвязень адбывае ў бабруйскай калоніі нумар 2, дзе на яго ўвесь час ціснула адміністрацыя калоніі, а з 1 красавіка яго змясцілі ў ПКТ. У ліпені стала вядома, што Эдуарду дадалі яшчэ 2 гады пазбаўлення волі за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Вось такія навіны пятніцы. Не забывайцеся, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Стаўце лайкі альбо дызлайкі і абавязкова выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.